Гісторыя жанру байкі бярэ пачатак у 4-5 стагоддзях да нашай эры, калі жыў легендарны Эзоп. Менавіта яму прыпісваюць пачатак жанру байкі. У французскай літаратуры самы вядомы байкапісец Ла Фантэн, у нямецкай Лесінг, у рускай Іван Крылоў. Першыя спробы ў жанры байкі ў беларускай літаратуры належаць Альгерду Абуховічу і затым Францішку Багушевічу. На новую вышыню ўзнялі байку ў пачатку 20 стагоддзя Купала, Колас і Богданович, хаця іх спадчына ў гэтым напрамку была колькасна небагатая. Але менавіта з іменем Кандрата Крапівы звязаны росквіт нашай самабытнай літаратурнай байкі. Персанажамі баек Крапівы з'яўляюцца не толькі людзі, але і жывёлы, якія ўвасабляюць чалавечыя характары. Так мядзведзь часцей за ўсё ўвасабленне тугадумства, ліса хітрасці, асёл тупасці, леў сілы. Многія баечныя вобразы, створаныя Крапівой, сталі літаратурнымі тыпамі. Так, напрыклад, у байцы «Дыпламаваны баран» сатырык высмеяў ваяўнічую шэрасць і дурасць, ахвочую да розных знешніх атрыбутаў яе выключнасці. Званняў, дыпломаў, пасад, чыноў. У вобразе бабы, што стала памагаць, седзячы на возе, высмейвае бюракратаў, якія пазашываліся ў кабінетах і з усяе сілы імкнуцца пераканаць усіх у сваёй кіпучай дзейнасці, а на самай справе толькі перашкаджаюць працаваць іншым. У вобразе ганарыстага парсюка паказана ўся небяспечнасць ганарыстых, бо такія пазбаўлены самакрытыкі, здольнасці бачыць, што ў самога на лычы. Затое ганарыстыя парсюкі вельмі падазроныя і вельмі помслівыя. Многія ўдалыя і ёмістыя вобразныя выслоўі сатырыка сталі крылатымі. Напрыклад, каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя – мя. Як ты свінню не кліч, яе заўсёды выдасць лыч, і многія іншыя. Сатырычныя творы Кандрата Крапівы маюць не толькі беларускае аблічча, яны гучаць на многіх мовах свету. Калісьці Бялінскі, захапляючыся народнасцю і паэтычнасцю твораў Крылова, гаварыў, што назваць пісьменніка народным значыць узвысіць, узвялічыць яго, надаць яму самы гучны тытул. Кандрату Крапіве ў 1956 годзе прысвоена званне народнага пісьменніка Беларусі. Гэта сведчанне глыбокага прызнання народам яго вялікіх заслуг у развіцці беларускай нацыянальнай культуры.